Як да матухны, да любай цётухны, трэба з'ездзіць нам у вёску Вётухна, вёску дальнюю, непрыкметную, але ж любую ды адметную у раёне, што Касцюковіцкім, Магілёўскае, светлай вобласці, чымсьці простая, чымсьці дзіўная, а галоўнае ж, за радзіму нам між палёў, лясоў прасціралася зоркам, сонейку пасміхалася невялічкая, колькі вулачак, ды заўжды чакаў там прытулачак. Там жылі бацькі, мамы з татамі, там з сябрамі мы паміж хатамі павывучвалі справы розныя, крокі першыя, пераможныя, менавіта там былі зроблены і ў свядомасці увасоблены, не звязаліся з хлуснёю модною, каб у свет пайсці людзьмі годнымі. Нас праводзіла ўсіх парадаю, каб заўжды жылі толькі праўдаю, каб дабро рабіць не баяліся, а сама з зямлёю зраўнялася. Дзе быў вуліц шлях кіламетрамі, там пустэчы жах дзьмуюць ветрыкі, дзе дарогі шлі толькі сцежачкі, і людзей няма в свеце, бежанцы. Ужо колькі год толькі сніцца нам, як была раней чараўніцаю. Не будзеш нам злою цётухнай, ты ж радзіма нам, а маці Вётухна. Ты даруй, калі зачакалася, у нашай памяці ты засталася, хоць на крышачку, на хвіліну трэба ў Вётухну, на радзіму. Але штосьці са светам сталася, развалілася, сапсавалася. 40 год прашло, дзіва дзіўнае. Нельга прыязджаць на радзіму нам, панаставілі шыльдаў жахамі і пугаюць даць кару штрафамі. катастрофамі небяспечная, кажуць, зона там, нельга прыязджаць, а без дазволу нам. У край, дзе рэчкі плынь сіняй стужкаю, хай ляціць душа белай птушкаю, пакланіцца каб ёй адзінай, трэба лётуху на радзіму. Пакланіцца каб ёй адзінай, трэба лётуху на радзіму.